князю небесний, святий Михайлі, справи людські кладеш на шалі, судний день Бога на трибуналі, моїм заступником стань, о Михайлі. Судний день Бога на трибуналі, моїм заступником стань, о Михайлі. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Інтенція этой святой мши просим Божьего благословения и опеки Найсвятейшей Панны Марии, яйца Фабияна, и здоровья для Ядвиги. Божьего благословения, даров Духа Святого, опеки Найсвятейшей Панны Марии, яйца Фабияна, здоровья усіх потребных ласк для Валерия в день 50-годового юбилею. Божьего благословения, заступництва Маті Божией, оздоровления хворых, Архангела Михайла і Айця Фабіяна, худшейшого выздоровления для Валерія, а так само даров Духа Святого для урачов. Просим вечного збавлення для Часлава, Пашковского, усіх померлых семей Пашковских, Камейша, Демидович и Комар. Сегодня, дорогие братья и сестры, не только что неделя 26-я звичайная, але так само в сьогоднішній день Святий Костел католицький успоминає святых архангелов Михала, Рафала и Гавриэля. Святый архангел Михал является головным покровителем нашей римско-католицкой, Минско-Могилевской митрополии, это значит всей Беларуси. Просим святого Михала сьогоднішній день особливим чином, каб заступаўся за нас, быў нашим оборонцем, не толькі бараніў нашу бацькаўшчыну, але таксама нашыя сем'і, нас самых ад нападу злога духа. Перапросім Бога за нашыя грахі, зараз будзе асвячэнне вады, і будзем прасіць Бога Усемагутнага, каб праз гэтае святое асвячэнне былі прабачаныя усе нашыя правіны і грахі. Дорогие братья и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил эту воду, якой будем окроплены на вспомин нашего хросту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте хросту. Усемогутный вечный Боже, Ты пожадал, каб праз воду, якая з'являється крыніцай життя і служить для очищения, были очищены так само наши души и отрымали дар життя вечного. Просим Тебе, освяти гэтую воду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане, аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласки і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблизіцца да Цябе і трымаць Твоё збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Як кринь
Нехай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у небеснай гасціне Яго валадарства праз Христа Пана нашага. Аминь. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, для Тебя грешна грехи и свету, смилуйся над нами. Для Тебя грешна грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь, праворучайца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвали Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже наш Отче, Ты у літості і милосердності найбольш проявляєш свою всемогутність. Спосилай нам завсёды Твою ласку, каб мы праз досконалое христианское жыццё на землі досягнули обяцанага шчасця ў небе, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарить, у єдності Духа Святого Бог праз усе веки вечныя. Здайте. Читання книги лічбаў. У тыя дні сышоў пан у воблаку і гаварыў з Майсеем, узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое ж мужчын засталося ў лагеры. Імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў дух, бо і яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. Тады прыбег юнак і паведаміў Маісею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Маісея ад маладосці сваёй, сказаў: Маісей, пане мой, забарані ім. Але Маісей сказаў: ці не раўнуеш ты з-за мяне? Бо каб усе ў народзе пана былі прарокамі, каб пан даў ім свайго духа. Гэта слова Божае. Дякуем Пану Богу. Заходи Пана справедливые и радуют сердца. Заходи Пана справедливые и радуют сердца. Закон Пана досконалый, умацовывает душу. Свечение Пана верно.
надо мною. Тогда я буду беззаганный и вольный от великой провины. Законы Пана справедливые и радуют сердце. Читание послания святого апостола Якуба. Но теперь вы, богатые, заплачьте и загласите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатие ваше сгнило, и опротку вашу поточила моль. Золото ваше и сребро поржавело, и ржа их засведшись супротив вас, и здесь тело ваше, як огонь. Вы собрали скарб у опошние дни. Ось кліча плата, яку ви затрымалі працаўнікам, што жалі палеткі вашы, і крык жняўцоў дайшоў да вушэй пана магуццяў. Вы жылі на зямлі ў распусці і раскошы. Вы насытились сэрцы вашы ў дзень зарэзу. Вы асудзілі і забілі справядлівага. Ён не супраціўляўся вам. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Ян сказав Єзусу: «Наставник, ми бачили чоловіка, який у ім'я Твоє виганяв злих духов, і забороняли йому, бо не ходив з нами». Єзус же отказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив цуд у моє ім'я, не зможе одразу почати злословити мене. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, сапраўды кажу вам, не стратить своєї знагороди. А хто спакусить одного з малих гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было бы, каб павесілі яму на шыю млынавы камень і кінулі яго ў мора. Калі спакушае цябе рука твоя, адсячы яе. Лепш табе калекаю увайсці ў жыццё, чым з дзвюма рукамі ісці ў гіену у агонь непагасны. І калі нага твоя цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе увайсці ў жыццё кульгавым, чым з дзвюма нагамі быць укінутым у гіену. І калі вока твоё сябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з адным вокам увайсці ў валадарства Божа, чым маючы два вокі, быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, на сённяшні дзень ёсць такое пасланне нашага мітраполіта Мінска-Магілёўскага арцыбіскупа Юзафа з нагоды юбілейнага года і з нагоды года Божай міласэрнасці. Ваши экселленции, поважаныя святары, шановные консекраваныя асобы, любыя вернікі Мінска-Магілёўскай мітраполіі. Душпастырскі 23-24 год у касцёле на Беларусі быў прысвечаны удзячнасці Маці Божай за яе нястомную апеку над нашай краінай і за шчодрасць атрыманых ласкаў, а таксама стаў годам перапрашэння Найсвяцейшага сэрца Езуса і падрыхтоўкай да прысвячэння яму нашага касцёла на Беларусі.
Гэтая гістарычная падзея адбылася 6 ліпеня. Менавіта падчас урачыстасці Маці Божай Будслаўскай, апякункі Беларусі, была здзейснена інтранізацыя Найсвяцейшага сэрца Езуса. Прысвячэнне каталіцкага касцёла на Беларусі Найсвяцейшаму сэрцу Езуса стала падзякай за атрыманыя ласкі, перапрашэннем і уміласціўленнем за ўчыненыя грахі, просьбай аб умацаванні веры і любові. Такім чынам зроблены першы важны крок, які сведчыць, што мы клапоцімся пра нашу вечнасць. І цяпер мы ўсе біскупы, прэзбітары, кансакраваныя асобы, удзельнікі рэлігійных рухаў, вернікі ўсіх узростаў, асабліва наша любая моладзь, абавязаны зрабіць наступнае дынамічнае крочанне, пачаць выконваць тое, што мы абяцалі Найсвяцейшаму сэрцу Езуса і безаганнаму сэрцу Марыі. Па-першае, трэба старацца быць вернымі Хрысту і з дапамогай Найсвяцейшай Маці ісці да святасці. А ў гэтым нам дапаможа рахунак сумлення, пажадана штомесяц. Дарагія, я хацеў бы патлумачыць. Напэўна, усе мы ведаем, што такое рахунак сумлення, бо кожны стараецца прыходзіць да споведзі, а там есть адна з умоў добрай споведзі, есть рахунак сумлення. Слова рахунак, можа хто не ведае, не разумее да канца, гэта падсумаванне, гэта падсумаванне сумлення, падсумаванне нашага сумлення. Альбо можам мы не то, што не выпрабавалі, а падсумаванне. Мы глядзім, што мы добрае, што ўчынілі, што мы дрэннае ўчынілі. Як рыхтуемся да споведзі, мы успамінаем нашыя правіны, грахі, як нарушылі Божыя запаведзі і так далей і іншае. Паважаныя, я што хацеў бы узгадаць, што рахунак сумлення мы павінны рабіць кожны вечар падчас нашых малітваў вечэрніх, перапрасіць Бога за дзень, які мы пражылі, перапрасіць за тое недарэчнае, што мы ўчынілі на працягу гэтага дня. І тады толькі падзякаваць Богу за ласкі, і толькі тады, кажуць, закрываць вочы і лажыцца спаць, бо можа быць такое, што вочы гэтыя не адкрыюцца. Пагэтаму мы павінны, як кажуць, ісці да сну, перапрасіў, нават калі мы саграшылі час назад ці 5 мінут назад. Все равно трэба мець у сябе сілы, мець у сябе моцы, перапрасіць Бога за ўсе нашыя грахі. Ніколі не закрываем вочы без Божага перапрашэння. Я яшчэ раз говорю, могуць вочы не адчыніцца. Пагэтаму гэта, як кажуць, рахунак сумлення абавязаны для кожнага з нас. Мы вернікі, мы католікі, мы ведаем, як кіраваць духоўным жыццём у нашай штодзённасці. Мы ведаем, як гэта рабіць. Пагэтаму мы павінны рабіць. Бо мы ходзім да касцёла, мы веруючыя людзі, і было бы неяк недарэчна, каб гэта ўсё для нас скончылася вялікай трагедыяй. Найбольшая трагедыя – гэта не атрымаць збаўлення. Найбольшая трагедыя для кожнага з нас. Штомесяц рахунак сумлення біскуп заклікае, гэта споведь. Штомесяц мы стараемся спавядацца, калі хочам кожную нядзелю прынимаць святую камунію, мінімум што раз у месяц. Можа, чуць там нядзелю, 2 нядзелі туды-сюды, але стараемся з такім, як кажуць, інтэрвалам, каб была споведь. Не там паспавядаўся раз у 3 месяцы, ці раз у паўгода і кожны дзень да камуні. Такого не можна рабіць. Поэтому стараемся так месяц, там нядзелька, ці, говорю, другая яшчэ як пройдзе. І вось такім чынам, каб паспавядацца і прыняць святую камунію. Напэўна, як прыходзім да споведзі, стараемся прыходзіць да споведзі ў будні дзень, заўсёды ёсць магчымасць добра паспавядацца, не так хуценька. Але вось, калі мы адносімся да сакраменту споведзі даволі так сур'ёзна. Удзел у Эўхарыстыі. Кожную нядзелю мы удзельнічаем у Эўхарыстыі. Гэта таксама
і кажуць, мы разумеем, што гэта патрэбна для нас, што Еўхарыстыя найважнейшая для нас. Адарацыя найсвяцейшага сакраменту. У нас касцёл адчынены, я не гавару, можа, кожны дзень хто, але адчынены на працягу тыдня. І калі ёсць магчымасць прыйсці да касцёла, калі ёсць магчымасць перад імшою, заўсёды за некаторы час адчыняецца, можна зрабіць гэтую адарацыю найсвяцейшага сакраменту, вось пабыць у касцёле, праславіць Езуса у найсвяцейшы сакрамент. Найсвяцейшы сакрамент – гэта сапраўднае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. І найсвяцейшы сакрамент мы разумеем, што мае, і мы найсвяцейшаму сакраменту аддаем культ Божы. І культ Божы – гэта сапраўднае цела і сапраўдная кроў Хрыста. Чытанне Святога Пісання. Чытанне Святога Пісання. Хацеў бы тут прыпыніцца на хвілінку, бо чытанне Святога Пісання вельмі тоже важно для нас. Не просто, што мы адкрылі і прачыталі, дарагія браты і сёстры. Но Святое Пісанне – гэта нелёгкая кніга, гэта Божае Пісанне, гэта не нейкі там твор чалавечы, які мы таксама часамі лянімся чытаць, бо ёсць такі дэман духоўнага ляніўства, гультайства духоўнага, а ён вельмі любіць дакучаць кожнаму з нас. Гэта таксама гультайства для малітвы, а не хочацца маліцца. Гультайства да Святога Пісання, да ўсіх спраў Божых, пабожных гультайства, асабліва да Святого Пісання. А я нічога не разумелі, навошта мне чытаць гэта. Дарагія браты і сёстры, Христос сказаў ясна і коротка: калі нешта не разумееце, прасіце Духа Святога, а Дух Святы ўсяму вас навучыць. Калі заўсёды пры тым, як пачынаем чытаць Святое Пісанне, а нават калі прыйшлі на святую імшу, хоць хвіліначку перад імшою, папрасіце Духа Святого, каб Дух Святы адкрыў вашыя вушы на малітвы, каб Дух Святы, які вы чуеце, каб Дух Святы адкрыў на Слова Божае вашыя вушы, каб Дух Святы адкрыў вашыя вушы на гэта, і каб Дух Святы адкрыў Слово Божае на вашыя вушы, як кажуць, адкрыў, каб вы зразумелі сэнс таго, што чуеце, таго, што моліцеся, бо не толькі пачуць гэта трэба, але таксама і зразумець гэта трэба. Гэтаму молім Духа Святога заўсёды перад кожным нашым пабожным учынкам, каб Дух Святы, бо Дух Святы мацнейшы, мы ведаем, гэта Дух Божы, бо дэман не можа супрацьстаяць Духу Божаму і адыходзіць. Паэтаму просім Духа Божага, каб Дух Божы прыйшоў да нас, адкрыў нашыя вушы і адкрыў Божае Слово на нашыя вушы, каб мы зразумелі. Гэта важна, паважаныя. І важна, каб мы гэта ўсё успрымалі дастойна. Духоўныя практыкаванні. Па-другое, належыць выконваць тыя практыкі ўміласціўлення, аб якіх просіць наш Збаўца. Малітва ў першы чацвер месяца, у першую пятніцу, першую суботу, а таксама прысвяціць сябе, сваю сям'ю, хто яшчэ гэта не рабіў, найсвяцейшаму сэрцу Езуса, стаць яго шанавальнікамі. Наступны 25-й год апостальская сталіца абвясціла годам спецыяльным, святым годам, спецыяльным дэкрэтам надаючы пэўныя прывілеі. З імі можна пазнаёміцца на каталіцкіх інтэрнэт-старонках. Мэта кожнага юбілею хрысціянства – ажывіць і паглыбіць нашу веру, дапамагчы людзям знайсці Хрыста, асэнсаваць сваё жыццё і распазнаць місію, якую даручае Бог кожнаму з нас. Дзякуючы падрыхтоўцы да гэтага юбілею, мы павінны глыбей усвядоміць галоўную сутнасць хрысціянства, якая заключаецца ў Божай любові і міласэрнасці, што сыходзіць з найсвяцейшага сэрца Езуса. Такім чынам, наступны год будзе для нас своеасаблівым працягам года уміласціўлення найсвяцейшага сэрца Езуса, бо ў Пана міласэрнасць і шчодрая ў яго адкупленне. Мае дарагія, 25-й год будзе для нас напамінам пра бясконцую Божую міласэрнасць, бо менавіта ў наступным годзе спаўняецца 90 гадоў асаблівай малітве просьбе да Бога.
вяночку да Божай міласерднасці, які падыктаваў святой сястры Фаўстыне сам Jesús, захочваючы маліцца яго, каб ратаваць грэшнікаў, дзякуючы малітве вяночка, як сказаў пан Jesús сястры Фаўстыне, улагоджваецца Божы гнеў і праліваюцца неабходныя шчодрыя ласкі. Святая Фаўстына, якой у наступным годзе споўніцца 120 гадоў з дня нараджэння, піша ў дзённіку, як Jesús падкрэсліў: «Скажы, што міласерднасць гэтая найвялікшая уласцівасць Бога. Чалавецтва не знойдзе супакаення, пакуль не звернецца з даверам да маёй міласерднасці». Таму стараймася як мага часцей звяртацца да гэтай малітвы як начыня бязмежнай Божай міласерднасці, якая з'яўляецца крыніцай надзеі супакою. Непакоючыся за лёс свету, святы Ян Павел II яшчэ ў 80-м годзе напісаў: «Неабходнасць гэтых пераломных і цяжкіх часоў патрабуе яшчэ раз адкрыць у тым самым Хрысце аблічча Айца, які ёсць айцом міласерднасці і Богам усялякага суцяшэння». Таму, усведамляючы небяспечныя выклікі сучаснасці, ідучы насустрач юбілейнаму году хрысціянства, па ініцыятыве нашай архідыяцэзіі з 5 кастрычніка 24 года да 7 чэрвеня 25 года у нацыянальным санктуарыі ў Буцлаве плануецца праводзіць малітоўную падрыхтоўку да прысвячэння мінска-магілёўскай мітраполіі, это значыць усяго каталіцкага касцёла ў Беларусі, Божай міласерднасці і беззаганнаму сэрцу Марыі. Асноўным днём прызначэння да супольнай цэлебрацыі Эўхарыстыі набажэнства да Божай міласерднасці будзе кожная першая субота месяца на працягу ўсяго перыяду падрыхтоўкі да ўрачыстасці у нацыянальным санктуарыуме ў Буцлаве, якая адбудзецца 5 ліпеня 2025 года. Дарагія браты і сёстры, шчыра запрашаю, захочваю усіх вас да гэтай малітоўнай акцыі, падчас якой будзем дзякаваць за 2025 гадоў хрысціянства і перапрашаць Бога за грахі свету. Праз набажэнства да Божай міласерднасці будзем выпрошваць у міласерднага Бога літасці для свету і нашай краіны, для ўсіх нас, нашых сем'яў і супольнасцяў. Будзем прасіць аб супакою у свеце, давяраючы яму лёс свету і лёс кожнага чалавека. Паважаныя, гэта вялікая ласка і вялікая адказнасць для кожнага з нас не толькі маліцца. Маліцца гэта вельмі добра і патрэбна, і Божая ласка нам патрэбная для збаўлення, але, як падкрэслівае таксама наш мітрапаліт, учынкі, паводзіны нашыя трэба паляпшаць заўсёды. Трэба іх рабіць годныя хрысціяніну. Можна начаць не толькі, што вот ўсё буду адразу, а потом прийсці і нарыкаць, што вось нічого не получаецца. Можна начаць з нейкага аднаго граха, як кажуць, які прычапіўся да нас, калі мы можам з ім пазмагацца, каб яго аддаліць ад нас. Потом нам адкрыецца другая наша недарэчнасць, з ёй пазмагацца. То есть паступова стараемся дасканаліць сваё жыццё, дасканаліць сваё хрысціянства. І такім чынам мы можам быць годнымі таму ўсяму, што абяцаў нас Jesús Христос. Нехай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айц, Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у адзінага Пана Jesúsa Христа, Сына Божага одинародного, за Отца народженного, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Айцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зышел с неба и уселовился от Духа Святого,
на третий день воскрес по Писанию, и взошел на небо, сядить праворужица, и знов прийде в хвалі, судить живых и померных, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походит, якому разом с зайцом и сыном належит поклонение и хвала, який промовлял веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Богу, який закликає нас до навертання, каб обновить и умацовать нашу веру, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святый костел, каб ён был сопратной семьей детей Божьих. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нунцев, каб их апостольская деятельность допомагала як мясцовому, так и повсюдному костелу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об спокоі во всем свете, каб усе люди жили у згоді и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу айчину, каб усе ее жихары жили у братней любови и згоді. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, якія павінны прыняць вельмі адказнае рашэнне, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут сабраных, каб мы былі гатовы да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу Бога Всемогутного, Божьего благословения, опеки Наисвятейшей Панны Марии, Отца Фабияна и здоровья для Ядвиги. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божьего благословения, даров Духа Святого, опеки Наисвятейшей Панны Отца Фабияна и всех потребных ласк для Валерия в день 50-годового юбилея. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу Божьего благословения, заступництва Мати Божией, оздоровления хворых, Архангела Михала и Отца Фабияна, и просячих худшейшего выздоровления Валерия, а так само даров Духа Святого для лекаров. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу вечный Божьего владарства для Чеслава Пашковского и всех померлых семей Пашковских, Камейша, Демидович и Комар. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молюся с упокою свете, прошу светла Духа Святого для всех, от кого залежит спинение воинов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молю и прошу Бога за всех наших ахвярадавцев. Нехай Пан Бог благословляє. Прошу так само за всіх, хто працює на розкопках наших, там, де старий костел. Молюся так само за всіх, хто працює при парафії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы, учини, каб мы, живучи на землі, імкнулися до вечних коштовностей і Тебе шукали допомоги. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Здайте. Хлеб один, что стає Христовим телом, плену с Божьих, что в полях взрастало, и вино, что в ронках хоча средней спела, кров'ю спавшей Сина Бога стала. Як той хліб, що шмат зернятка учить, а як віра нас любою злучить, як той келих учить кроплям
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог і Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, как прозеи открылась для нас скриница усялякого благословления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашего, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі склікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осанна на вершинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерці з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце.
Удосконали яго ў любові разам з папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Твай дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвалага праз усе векі і вечныя. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкаво в супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні ад граху і заховани ад усяляка неспокою, чекали исполнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єзуса Христа. Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоим волей, подарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный я покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мене на життя вічне. Амин.
Помолимся. Всемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновит нашу душу и тело, каб мы могли стать спадкоємцами хвали Христа, з яким разом терпім, обвящаючи смерть Ягоную, який живе и владарить на веки вечные. Святый Архангеле Михаиле, обережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и паска Злого Духа. Покорно просим, нехай Яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, синю пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі. Аминь. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры, некалькі аб'яў на гэты тыдзень. 30 верасня, панядзелак, успамін святого Гераніма, святара і доктара касцёла. 1 кастрычніка ў аўторак успамін святой Тэрэсы ад дзіцятка Езус Панны і доктара касцёла. Ружа святой Тэрэсы аднаўляе свае абяцанні ў гэты дзень. Я яшчэ вам хацеў бы такую сказаць, калі Бог дасць, усё будзе добра. Я бы хацеў, каб, бо, як бачыце, наш алтар, ён з той стараны просіцца нешта яшчэ, каб дарабіць. Я гаварыў, што будзе дароблена. І тут таксама з гэтага боку будзе яшчэ образ святой Тэрэсы ад дзіцятка Езус у нашым алтары. 2 кастрычніка, серада, успамін святых анёлаў ахоўнікаў. 4 кастрычніка, пятніца, успамін святого Францішка Асійскага. 5 кастрычніка, субота, успамін святой Фаўстыны Кавальскай Панны. Паважаныя, кастрычнік – гэта ружанцовы месяц. На гэтым тыдні прыпадаюць першы чацвер, першая пятніца, першая субота месяца. Кожны дзень у кастрычніку после вячэрняй святой імшы будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент і малітва ружанцовая. У суботу будзе фацімскі ружанец першую суботу месяца у 18:00. Святая імша у нас будзе з 1 кастрычніка у буднія дні у 18:00. Святая імша з 1 кастрычніка ў буднія дні будзе у 18:00, не ў 19. У 19 будзе толькі ў суботу. А так у буднія дні будзе ў 18:00. Трошачкі будзе маленькая такая перамена, якраз на гэты такі перыяд больш цёмны. Далей кожны дзень будзе святая імша і рана і вечар на працягу гэтага тыдня, запрашаю. Толькі у суботу будзе святая імша у 9:30 у Сверенава ў капліцы, пагэтаму зрана тут імшы не будзе, толькі ў суботу. Далей таксама хачу запрасіць, калі хто жадае, у кожны з нас, я прошлую нядзелю троху так, як бы можам сказаць, такім моваю рэкламіраваў вось гэты часопіс Аве Марыя і асабліва малітву, якая называецца «Святая гадзіна». Прыпадае на гэтым тыдні першы чацвер месяца, і я не ведаю, як хто жадае, я запрашаю на гэтую малітву сюды да касцёла ў 20, як тут сказаў пан Езус, святой Маргарыце Марыя Лякок падчас трэцяга аб'яўлення ў 1674 годзе. Вось. Ва ўсе ночы з чацвярга на пятніцу я дазволю табе ўдзельнічаць у гэтым смяротным смутку, які я адчуваў у аліўным садзе. І каб суправаджаць мяне ў гэтай пакорнай малітве, якую я тады узносіў да свайго айца сярод усіх маіх пакутаў. Ты ўстанеш паміж 11 і 12 гадзінамі апоўначы, каб на працягу гадзіны, схіліўшы твар да зямлі, кленчыць разам са мною. Чыніць гэта будзеш, каб сучышыць Божы гнеў, просячы міласэрнасці для грэшнікаў,
каб уціхамірыць горыч, якую я адчуў з-за таго, што апосталы пакінулі мяне, і мне давялося папракаць іх за тое, што яны не змаглі чуваць са мною нават 1 гадзіну. Малітва гэтай гадзіны можна пачытаць больш падробна ў гэтым артыкуле, але малітва гэтай гадзіны заключаецца не толькі ў тым, што мы на працягу гадзіны будзем ружанец, там ці яшчэ што. Не, пан Езус прасіў у цішыні, схіліўшы голову, маліцца, як Езус маліўся ў садзе аліўным. Будзе прачытана урывак са Святога Пісання і ціхая малітва на працягу гадзіны. Хто хоча, можа прыйсці да касцёла, калі ласка, касцёл будзе адчынены. Хто хоча, можа маліцца дома, мы ўключым вось эту нашу, як кажуць, нашага шпіёна, трансляцыю. Гэтаму можна глядзець і назіраць з намі, можна дома таксама маліцца разам з намі. Вось, можна, хто не мае магчымасці ў гэтую гадзіну, можна раней, у чацвер памаліцца, калі хто хоча. Дзесьці, у каго есть абраз Найсвяцейшага сэрца пана Езуса, перад абразом пана Езуса, вось маліцца якраз вось гэта самы, вось гэтую святую гадзіну. Запрашаю. Першая пятница, у нас недалёка есть Жацерава такая вёска, і там ёсць капліца Найсвяцейшага сэрца пана Езуса. І там у 15:00 будзе ў першую суботу заўсёды святая імша, як я тут говорю, святая гадзіна, там гадзіна міласэрнасці, там гадзіна Найсвяцейшага сэрца пана Езуса. Вы бачылі, што ў нас быў год Найсвяцейшага сэрца пана Езуса, і зараз там будзем маліцца святую імшу і таксама каронку да Божай міласэрнасці. Хто хоча, там ёсць магчымасць даехаць, але гэта будзе о 15:00 гадзіне. Гэта трохи можа неудобна, як кажуць, але вось гэта так будзем рабіць. Калі ласка, запрашаю. Нагадваю, што 12 кастрычніка, гэта субота, у 18 гадзін адбудзецца набажэнства гонар слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. Кожнага 12 числа месяца заўсёды у нас будзе набажэнства гонар слугі Божага айца Фабіяна. Будзем праз яго заступніцтва узносіць нашыя малітвы да Бога айца ўсемагутнага. Падчас гэтага будуць прачытаныя просьбы, падзякі, якія складаюцца таксама ў скарбонку, можна складаць побач з рэліквіярыям. Будзем маліцца ружанец і літанію са слугой Божым айцом Фабіянам. Запрашаю да ўдзелу ў гэтым набажэнстве ўсіх парафіянаў, асабліва мужчын з ружы слугі Божага айца Фабіяна. Будзе цудоўна, калі вы зможаце правесці гэтае набажэнства. Я хочу падзякаваць таксама за вашыя ахвяраванні на касцёл, якую складаеце. Я прасіў у чаце, што трэба нам купіць машину кирпича, просил, каб вы подарили мне машину кирпича, тыя подарки, якія вы мне давали з нагоды моих именин, я так на золото отдал, все понимаете, трэба было хутенько заплатить за это всю за работу, поэтому нема, на золото порасходовал. И калі можно так ахвяравацца, купить машину цеглы туды на стары касцёл, там надо хутенько нам закрыць гэта ўсё, як кажуць, закансервировать тое, што раскапалі, і каб далей рабіць паціхоньку праекты, бо трэба зрабіць пэўную працу, забяспечыць і фундаменты, забяспечыць, накрыць зверху, зрабіць накрыцце, бетонную пліту. І вось таксама купіў тону железа, то есть этого, як его называют, забыўся, арматуры, да, вось, арматуры купіў, таксама тое, што было ў мяне, все там, і кажуць, павыграбаў сваё, каб это было, бо трэба купіць, каб рабочыя прыехалі і працавалі. І вось, прашу так трошачкі дапамагчы, трэба 4,5 тысячы, гэта будзе 7 тысяч кірпічоў, і за машину гэта заплаціцца, все так, буду вельмі ўдзячны, калі дапаможаце мне у гэтым.
Дзякую вам за ваши ахвяраванні. І тым, хто дзякуе за дапамогу, хто прыходзіць працаваць нам на раскопкі. Трэба збіраць кірпічы, гэта, знаеце, вельмі добра для нас. Мы сабіраем кірпічы, што можам сабраць, і з гэтага мы таксама будзем будаваць з гэтай цэглы, бо сказалі, што на добрая і можа быць яшчэ ўжыта для будавання. Гэта старая цэгла, вельмі такая, ну, для тая, што была калісьці, можа, ў капліцы ці ў касцёле. Ну, дзякую вам за всякую дапамогу, за тое, што стараецеся дапамагчы і пры касцёле, і там асабліва. Няхай пан Бог благаслаўляе ва ўсіх вашых працах. Дзякую шчыра я вам і запрашаю, калі хто будзе мець магчымасць, прыходзьце хоць на гадзінку, хоць на паўгадзіны. Хочу зазначыць таксама да міністрантаў, што тоже маюць усе абавязак павінны наведваць урокі катэхізацыі, то есть не толькі міністранты, але моладзь школьнага ўзросту. Заняткі сёлетна праходзяць па суботах. Это не значыць, што прыняў першую камунію і ўцёк. Катэхеза есть для кожнага класа. Для кожнага класа. Нас запісалася на катэхезу ў гэтым годзе больш 160 чалавек дзяцей. Гэта вельмі добра. Малацы, троху так паднапрягліся, кажуць. І дзякаваць Богу, што столькі запісана. Это не да першай камуніі, гэта і тыя, якія ўжо былі ў камуніі, запісваюцца ўсе. Поэтому на часок заўсёды могуць прыйсці сюды дзеці, бо субота свабодны дзень, у телефоне сядзець, хай прыйдуць на катэхезу. У ларку ёсць яшчэ часопіс, я прывёз гэты часопіс Аве Марія, хто хоча набыць, то можа набыць. Многія прасілі яшчэ прывезці, таму, калі ласка. Ёсць таксама часопіс «Новы наша вера». Можна набыць. Зараз, пасля святой імшы, пасля благаслаўлення, мы яшчэ памолімся літанію да святого арханёла Міхала. Бо сёння дзень святого арханёла Міхала, Рафала і Габрыэля. Святы арханёл Міхал з'яўляецца патронам Беларусі, каталіцкага касцёла Беларусі. Поэтому помолимся летание до святого арханёла Михала после имши, после благословления. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Свитание есть там песня «Заступник святый наш Михалий», да Бога. Там эту песню мы заспеваем. Зараз. Ты не закладывала? Kyrie eleison. Христе елейсон, Кирие елейсон. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Милуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, милуйся над нами, Духу Святый Божа, милуйся над нами, Святая Троица Единый Божа, милуйся над нами, Святая Мария, Королева Анёлов, Святый Архангеле Михале, молися за нас, Святый Михале, наиславнейший князю, молися за нас, Святый Михале, мужный в борьбе, молися за нас, Святый Михале, переможца сатаны, молися за нас, Святый Михале, пострах злых духов, молися за нас, Святый Михале, проводырь войска небесного, молися за нас, Святый Михале, предвестник Божией хвалы, молися за нас, Святый Михале, радость анёлов, молися за нас, Святый Михале, гонор неба, молися за нас, Святый Михале, який узносишь до наивышейшего нашей просьбы, молися за нас, Святый Михале, оборонца праведных душев, молися за нас, Святый Михале, Божий посланник, молися за нас, Святый Михале, наш проводник в молитве, молися за нас, Святый Михале, наш щит от спокусов, молися за нас, Святый Михале, моц народу Божьего,
Молися за нас. Святый Михалий, аховник и опекун Костёла, Молися за нас. святый Михалий, доброчинце народа, у якія Цябе прославляють, Молися за нас. святый Михалий, хорунжи збавлення, Молися за нас. святый Михалий, анёле спокою, Молися за нас. святый Михалий, проводник душаў до вечного святла, Молися за нас. святый Михалий, распарадчик небесный, Молися за нас. баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Даруй нам, Пане. баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Выслухай нас, Пане. баранку Божий, який береш на себе грахи свету, Милуйся над нами. молися за нас, святый Архангеле Михалия, Как сталися мы годными обязанием Христова. молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты установил святого Архангела Михала оборонцем Костела. Праз Яго заступництво дари Костел счастьем и спокоем, а нас ласкою у земным житті и хвалою вечности. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Зараз прочитаем молитву до святого Архангела Михала за нашу, за Беларусь, за нашу батьковщину. Заступник наш, святый Архангеле Михалий, оборонца Костела и могутный проводыр войска небесного, приди нам на допомогу наших потребах и вызвали от небезпеки на души и тело, яким погрожают духи темры. Твоя любовь и моц, святый Архангеле, больше, чем их беззаконие и шкодливость. Коли они спокушают нас на образу Бога, май ласку стримливать нас от греху. Коли они сеют сирот нас незгоду, Ты, як анёл супокою, и один из князёў горнага Сиону, май ласку заховать нас и умацаваць у едности. Коли они расставляют перед нами сетки неверности, отворочвай наше сердце от их пастков и допомагай нам распознавать усялякие их подступы. Твоей обороне доверены Костелу Беларуси. Твоей опеце отдаем и нашу родиму, заслоняя ее своим щитом от поделов и падения, обороняя своим мечом от замахов неприятеля души и тела. Нехай Божая хвала поширается по всей белорусской земле и узрастая сирот ее детей, где б яны ни были, праз Христа, Пана нашего. Амин. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Заступник святый наш Михалий, молитвы до Бога вознеси. Ратуй, коли устны моца хвали, моцаю Божией зарастрани.
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твого святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин.